Аляксандр Дзюма. Тры мушкецёры. Частка першая. Раздзел 5. Каралеўскія мушкецёры і гвардзейцы кардынала. У Парыжы у д'Артаньяна не было знаёмых. Таму ён адправіўся на сустрэчу з Атосам без секунданта, вырашыўшы задавольвацца тымі, каго абярэ яго праціўнік. Акрамя таго, ён меў намер прынесці адважнаму мушкецёру усе належныя прабачэнні, але без подласці або слабасці, баючыся, што гэта можа прывесці да дуэлі, якая звычайна з'яўляецца вынікам падобных падзей, калі чалавек, поўны сілы маладосці, б'ецца з параненым і аслабленым праціўнікам. Калі ён апынецца пераможаным, праціўнік будзе радавацца ўдвая. Калі ж пераможцам будзе ён, яго абвінавацяць у вераломстве, скажуць, што поспех дастаўся яму занадта лёгка. Такім чынам, калі мы, раптам, дрэнна адлюстравалі характар нашага авантурыста, нашы чытачы, напэўна, ужо зразумелі, што д'Артаньян не быў звычайным чалавекам. Таму, паўтараючы сабе, што яго смерць непазбежная, ён не адважыўся памерці ціха, як чалавек менш мужны і менш стрыманы зрабіў бы на яго месцы. Ён спадзяваўся, што, папрасіўшы прабачэння, зваюе сяброўства Атоса, строгі твар і высакародная пастава якога зрабілі на яго самае добрае ўражанне. Ён ліслівіў сябе надзеяй, што зможа напалохаць Партоса прыгодай з перавяззю, пасля чаго той, калі не заб'е яго на месца, то раскажа ўсім гісторыю, якая, пры добрай пастаноўцы, выставіць Партоса на пасмешышча. Што ж тычыцца мудрагелістага Араміса, то ён не меў да яго асаблівага страху і, мяркуючы, што яму ўдасца зайсці так далёка, вырашыў расквітацца з ім па-добраму, або, па меншай меры, ударыць яго па твары, як Цэзар раіў рабіць сваім салдатам салдатамі Пампея, каб назаўжды разбурыць яго рэпутацыю, прыгажосць, якой ён так ганарыўся. У дадатак да ўсяго д'Артаньян валодаў той нязломнай рашучасцю, якую ўклалі ў яго сэрца парады бацькі, не скарацца нікому, акрамя караля, кардынала і спадара дэ Трэвіля. Таму ён хутчэй паляцеў, чым пайшоў да манастыра Кармез-дэ-Шос, ці, хутчэй, Дэшо, як яго называлі ў той час. Свайго роду будынак без вокнаў, акружаны бясплоднымі палямі, які быў часткай манастыра Прэ-О-Клэр і звычайна выкарыстоўваўся як месца для правядзення двубояў мужчын, якім нельга было губляць ні хвіліны. Калі д'Артаньян падыходзіў да пусткі, якая знаходзілася каля манастыра, прабіла апоўдні. Атос чакаў яго ўсяго 5 хвілін. Такім чынам, д'Артаньян быў бездакорна дакладны, і самы строгі суддзя ў законах дуэлі не меў бы падставы папракнуць яго. Атос, які ўсё яшчэ моцна пакутаваў ад сваёй раны, хоць хірург спадара дэ Трэвіля і перавязаў яе зноўку, сядзеў на слупе і чакаў свайго суперніка з капелюшом у руцэ, паро якога нават краналася зямлі. «Пане», — сказаў Атос, — «я наняў 2 сваіх сяброў у якасці секундантаў, але гэтыя двое яшчэ не прыйшлі, чаму я здзіўляюся, бо гэта зусім не ў іх звычаі». «У мяне няма секундантаў, пане», — сказаў д'Артаньян. «Паколькі я толькі учора прыбыў у Парыж, яшчэ не ведаю нікога, акрамя спадара дэ Трэвіля, якому мяне рэкамендаваў мой бацька, які мае гонар быць у пэўным сэнсе яго сябрам». Атос на імгненне задумаўся. «Вы не ведаеце нікога, акрамя спадара дэ Трэвіля?» «Так, пане, я ведаю толькі яго». «Ну, у такім выпадку», — працягваў Атос, звяртаючыся хутчэй да самога сябе, «калі я заб'ю вас, у мяне будзе выгляд забойцы хлопчыкаў». «Не зусім так, пане», — запярэчыў д'Артаньян з паклонам, які не быў пазбаўлены годнасці. «Не зусім так, раз вы робіце мне гонар біцца са мною, нягледзячы на рану, якая, несумненна, гняце вас». «Вельмі гняце, даю вам слова. І вы прычыніце мне д'ябальскі боль, павінен прызнацца, але я буду трымаць шпагу ў левай руцэ, як я раблю заўсёды ў падобных выпадках. Такім чынам не думайце, што гэта палегчыць ваша становішча. Я аднолькава добра дзейнічаю абедзвюма рукамі. Гэта створыць нават некаторую нязручнасць для вас. Ляўшун вельмі абмяжоўвае суперніка, калі той не падрыхтаваны да гэтага. Я шкадую, што не паставіў вас загадзя ў вядомасць аб гэтай акалічнасці». «Вы сапраўды праявілі ласкавасць, пане»,
сказаў д'Артаньян, зноў кланяючыся. За што, запэўніваю вас, я вам вельмі ўдзячны. Вы збіваеце мяне з панталыку, адказаў Атос з уласцівым яму шляхетным выглядам. Давайте паговорым пра што-небудзь іншае, калі ласка. Ах, чорт вазьмі, як вы мяне пакрыўдзілі! Мне проста гарыць плячо. Калі вы дазволіце, нясмела пачаў д'Артаньян. Што, пане? У мяне ёсць цудадзейны бальзам ад ран, які дала мне мая маці, і які я выпрабаваў на сабе. Ну? Што ж, я ўпэўнены, што менш чым за 3 дні гэты бальзам вылечыць вас. А па заканчэнні 3 дзён, калі вы будзеце здаровыя, што ж, пане, для мяне ўсё роўна будзе вялікім гонарам быць вашым супраціўнікам. Д'Артаньян вымавіў гэтыя словы з прастатой, якая рабіла гонар яго пачцівасці і не выклікала ні найменшага сумневу ў яго мужнасці. Памілуйце, пане, сказаў Атос. Гэта прапанова мне падабаецца. Не тое, каб я мог яе прыняць, але яна вельмі падобная на прапанову шляхетнага чалавека. Так казалі і дзейнічалі доблесныя рыцары часоў Карла Вялікага, у якіх кожны кавалер павінен шукаць свой узор. На жаль, мы жывем не ў часы вялікага імператара, мы жывем у часы кардынала. І праз 3 дні, як бы странна не ахоўвалася таямніца, стане вядома, што нам трэба будзе бітва, і нашая бітва будзе папярэджана. Так, але мне здаецца, што гэтай гультаі ніколі не прыйдуць. Калі вы спяшаецеся, пане, сказаў д'Артаньян з той жа прастатой, з якой хвіліну таму прапаноўваў яму адкласці дуэль на 3 дні. І калі вам заўгодна скончыць са мной неадкладна, прашу вас, не турбуйце сябе. І гэтыя словы таксама мне па душы, усклікнуў Атос, ласкава кіўнуўшы д'Артаньяну. Гэта сказаў не бессардэчны чалавек. Я люблю такіх людзей, як вы, і ясна прадбачу, што калі мы не забіваем адзін аднаго, то ў далейшым я буду атрымліваць велізарнае задавальненне ад зносін з вамі. Мы пачакаем гэтых спадароў, прашу вас. У мяне дастаткова часу, і так будзе больш правільна. А вось, здаецца, і адзін з іх. І на самай справе, у канцы вуліцы Важэрар з'явіўся гігант Партос. Што? Усклікнуў д'Артаньян. Спадар Партос, ваш першы секундант? Так, гэта вас турбуе? Ні ў якім разе. А вось і другі. Д'Артаньян павярнуўся ў той бок, куды паказваў Атос, і ўбачыў Араміса. Як? Усклікнуў ён з яшчэ большым здзіўленнем, чым раней. Ваш другі секундант, спадар Араміс? Несумненна. Хіба вы не ведаеце, што нас ніколі не бачаць асобна адзін ад аднаго, і што сярод мушкецёраў і гвардзейцаў, пры двары і ў горадзе, нас называюць Атосам, Партосам і Арамісам, ці 3 неразлучнымі сябрамі. І ўсё ж, паколькі вы родам з Дакса або По... Старба, сказаў д'Артаньян. Напэўна, вы не ведаеце пра гэты маленькі факт, сказаў Атос. Сумленнае слова, запярэчыў д'Артаньян. У вас добрае імя, спадары, і мая прыгода, калі яна і наробіць шуму, дакажа, прынамсі, што ваш саюз заснаваны не на кантрастах. Тым часам Партос падышоў да Атоса, памахаў яму рукой і, павярнуўшыся да д'Артаньяна, застыў у здзіўленні. Заўважым, між іншым, што ён змяніў перавязь і зняў плашч. Ах, ах! Усклікнуў ён. Што гэта значыць? Вось з гэтым спадаром і збіраюся біцца, сказаў Атос, паказваючы рукой на д'Артаньяна і вітаючы яго тым жа жэстам. Ды ж з ім я таксама збіраюся біцца, сказаў Партос. Але не раней з гадзіну дня, адказаў д'Артаньян. І я таксама павінен пазмагацца з гэтым спадаром, сказаў Араміс, у сваю чаргу з'яўляючыся на плошчы. Але не раней за 2 гадзіны, сказаў д'Артаньян з тым жа спакоем. А чаму ты будзеш біцца, Атос? Спытаў Араміс. Сумленнае слова, я не вельмі добра разумею. Ён параніў мяне ў плячо. А ты, Партос? Сумленнае слова, я буду біцца, таму што я буду біцца. Пачырванеўшы, адказаў Партос. Атос, чый востры зрок нічога не выпускаў з-пад увагі, заўважыў лёгкую падступную усмешку, якая прамільгнула на вуснах маладога гасконца, калі ён адказаў. Мы крыху пагаварылі пра тое, як апранацца. А вы, Араміс? Спытаў Атос. Ах, у нас багаслоўская спрэчка, адказаў Араміс, робячы знак д'Артаньяну захаваць у таямніцы прычыну іх дуэлі.
Атос сапраўды заўважыў другую усмешку на вуснах д'Артаньяна. «На самой справе?» – спытаў Атос. «Так, урывак з кнігі святого Аўгустына, з якім мы не маглі пагадзіцца», – сказаў гасконец. «Несумненна, гэта разумны малы», – прамармытаў Атос. «Цяпер, калі вы сабраліся, панове, – сказаў д'Артаньян, – дазвольце мне прынесці вам свае прабачэнні». Пры гэтых словах па твары Атоса прабегла цень. Вусны Партоса скрывіліся ў пагардлівай усмешцы, а Араміс адказаў адмоўна. «Вы не разумееце мяне, панове», – сказаў д'Артаньян, ускідваючы галаву, рэзкія і смелыя рысы якой у гэты момант былі пазалочаны яркім променем сонца. «Я папрасіў прабачыць мяне на той выпадак, калі я не змагу расплаціцца з усімі 3 абавязкамі, паколькі спадар Атос мае права забіць мяне першым, што значна паменшыць намінал вашага векселя, спадар Партос, зробіць ваш вексель практычна несапраўдным, спадар Араміс. А цяпер, спадарства, я паўтараю, прабачце мне, але толькі па гэтай прычыне, і будзьце напагатове». Пры гэтых словах д'Артаньян з самым галантным выглядам агаліў шпагу. Кроў прыліла да галавы д'Артаньяна, і ў той момант ён з такой жа ахвотай агаліў бы шпагу супраць усіх мушкецёраў каралеўства, з якой цяпер агаліў яе супраць Атоса, Партоса і Араміса. Было чвэрць першага папаўдні. Сонца стаяла ў зеніце, і месца, абранае для дуэлі, было вельмі спякотным. «Вельмі горача», – сказаў Атос, у сваю чаргу агаляючы шпагу. «І ўсё ж я не магу зняць камзол, таму што толькі што адчуў, што мая рана зноў пачынае сходзіць крывёй. А мне не хацелася б раздражняць спадара выглядам крыві, якую ён не сам з мяне выпусціў». «Так, пане», – сказаў д'Артаньян. «Але будзь гэта кроў пушчана мною ці іншымі, магу вас запэўніць, што мне заўсёды будзе балюча бачыць кроў такога адважнага двараніна. Я буду біцца, не здымаючы камзола, як і вы». «Ну-ну, хопіць кампліментаў», – усклікнуў Партос. «Памятаеце, мы чакаем сваёй чаргі». «Кажыце за сябе, калі вам хочацца вымавіць такія няўзгодненасці», – перапыніў яго Араміс. «Што да мяне, то я лічу, што тое, што яны кажуць, вельмі добра сказана і цалкам годна 2 шляхетных мужчынаў». «Як вам будзе заўгодна, пане», – сказаў Атос, насцярожваючыся. «Я чакаў вашых загадаў», – сказаў д'Артаньян, скрыжаваўшы шпагі. Але не паспелі 2 шпагі скрыжавацца, як за кута манастыра з'явіўся атрад гвардзейцаў яго высокапрэасвяшчэнства пад камандаваннем спадара дэ Жусака. «Гвардзейцы кардынала!» – адначасова ўсклікнулі Араміс і Партос. «Укладзіце шпагі ў ножны, спадары, укладзіце шпагі ў ножны!» Але было ўжо занадта позна. Дуэлянты былі заўважаныя ў становішча, якое не пакідала сумненняў у іх намерах. «Прывітанне!» – усклікнуў Жусак, падыходзячы да іх і робячы знак сваім людзям рушыць услед за ім. «Прывітанне, мушкецёры! Вы тут змагаецеся? А ўказы, што з імі стала?» «Вы вельмі велікадушныя, спадары гвардзейцы», – сказаў Атос, поўны злосці, паколькі Жусак быў адным з тых, хто напаў на яго напярэдадні. «Калі б мы ўбачылі, як вы змагаецеся на дуэлі, я магу запэўніць вас, што мы не сталі прадпрымаць ніякіх намаганняў, каб перашкодзіць вам. Таму пакіньце нас у спакоі, і вы атрымаеце задавальненне ад невялікай забавы, без якіх-небудзь выдаткаў для сябе». «Панове», – сказаў Жусак, – «з вялікім шкадаваннем я абвяшчаю, што гэта немагчыма. Доўг вышэй за ўсё. Таму, калі ласка, апранайце ножны і ідзіце за намі». «Пане», – сказаў Араміс, парадзіруючы Жусака, – «мы з вялікім задавальненнем адгукнуліся б на ваша ветлівае запрашэнне, калі б гэта залежала ад нас саміх. Але, на жаль, гэта немагчыма. Спадар дэ Трэвіль забараніў нам гэта. Таму ідзіце сваёй дарогай, гэта лепшае, што можна зрабіць». Гэтая насмешка вывела Жусака з сябе. «У такім выпадку, – сказаў ён, – калі вы не падпарадкуецеся, мы накінемся на вас». «Іх 5, – сказаў Атос упаўголаса, – а нас усяго 3. Мы зноў будзем разбітыя і павінны памерці на месцы, таму што я, са свайго боку, заяўляю, што ніколі больш не паўстану перад капітанам пераможаным». Атос, Партос і Араміс адразу ж наблізіліся адзін да аднаго, а Жусак сабраў сваіх салдат. Гэтага кароткага прамежку часу было дастаткова, каб д'Артаньян прыняў рашэнне аб тым,
якую ролю яму варта згуляць. Гэта была адна з тых падзей, якія вырашаюць лёс чалавека. Гэта быў выбар паміж каралём і кардыналам. Выбар быў зроблены, і на ім трэба настойваць. Змагацца значыць не падпарадкоўвацца закону. Рызыкаваць галавой значыць адным ударам ператварыць ворага міністра, больш магутнага, чым сам кароль. Усё гэта малады чалавек разумеў, і ўсё ж, да яго гонару, мы гаворым гэта, ён не вагаўся ні секунды. Павярнуўшыся да Атоса і яго сяброў, ён сказаў: «Спадары, дазвольце мне, з вашага дазволу, паправіць вашы словы. Вы сказалі, што вас было ўсяго трое, але мне здаецца, што нас чацвёра». «Але вы не адзін з нас», — сказаў Партос. «Гэта праўда», — адказаў Д'Артаньян. «У мяне няма мундзіра, але ёсць мужнасць. У мяне сэрца мушкецёра. Я адчуваю гэта, панове, і гэта падахвочвае мяне ісці наперад». «Сыходзьце, малады чалавек!» — крыкнуў Жусак, які без сумневу, па жэстах і выразе твару Д'Артаньяна здагадаўся аб яго намерах. «Вы можаце сысці, мы згодныя. Ратуйце сваю шкуру, сыходзьце хутчэй!» Д'Артаньян не ссунуўся з месца. «Несумненна, вы адважны малы», — сказаў Атос, паціскаючы маладому чалавеку руку. «Хутчэй, хутчэй вырашайце», — адказаў Жусак. «Ну што ж», — сказаў Партос Арамісу, — «мы павінны нешта зрабіць». «Гэты юнак поўны велікадушнасці», — сказаў Атос. Але ўсе трое прадумалі пра маладосць Д'Артаньяна і жахнуліся яго неспрактыкаванасці. «Нас будзе толькі трое, адзін з якіх паранены, да яшчэ хлопчык», — працягваў Атос. «А скажуць, што нас было чацвёра». «Так, але здавацца», — запярэчыў Партос. «Гэта цяжка», — адказаў Атос. Д'Артаньян зразумеў іх нерашучасць. «Выпрабуйце мяне, панове», — сказаў ён, «і я клянуся вам сваім гонарам, што не пайду адсюль, калі мы пацерпім паразу». «Як вас завуць, мой адважны сябар?» — спытаў Атос. «Д'Артаньян, пане». «Ну што ж, Атос, Партос, Араміс і Д'Артаньян. Наперад!» — крыкнуў Атос. «Ну што, панове, вы вырашылі?» — у трэці раз крыкнуў Жусак. «Справа зроблена, панове», — сказаў Атос. «Які ж ваш выбар?» — спытаў Жусак. «Мы будзем мець гонар напасці на вас», — адказаў Араміс, адной рукой прыўздымаючы капялюш, а другой агаляючы шпагу. «Ах, вы супраціўляецеся, ці не так?» — усклікнуў Жусак. «Д'ябал, вас гэта здзіўляе?» І 9 праціўнікаў кінуліся адзін на аднаго з лютасцю, якая, аднак, не выключала пэўнай метадычнасці. Атос спыніў свой выбар на каюзаку, улюбёнцы кардынала. У Партоса быў бекара, а Арамісу супрацьстаялі два праціўнікі. Што тычыцца Д'Артаньяна, то ён сам кінуўся да Жусака. Сэрца маладога гасконца білася так, нібы гатова было выскачыць з грудзей. Не ад страху, дзякуй Богу, у яго не было і цені страху, але ад суперніцтва. Ён змагаўся, як і раз'юшаны тыгр, 10 разоў абыходзячы свайго суперніка і 20 разоў змяняючы пазіцыю і абарону. Жусак быў, як тады казалі, выдатным клінком, і яго было шмат практыкі. Тым не менш, ад яго патрабавалася ўсё яго майстэрства, каб абараніцца ад праціўніка, які, актыўны і напорысты, штохвілінна адступаў ад агульнапрынятых правілаў, нападаючы на яго з усіх бакоў адразу і ў той жа час адбіваючы ўдары, як чалавек, які з найвялікшым павагай ставіцца да ўласнай шкуры. Гэта спаборніцтва ўрэшце рэшт знясіліла цярпенне Жусака. Раз'юшаны тым, што яго стрымлівае той, каго ён лічыў хлапчуком, ён разгарачыўся і пачаў дапускаць памылкі. Д'Артаньян, які, нягледзячы на недахоп практыкі, валодаў добрай тэорыяй, падвоіў свой спрыт. Жусак, жадаючы пакласці гэтаму канец, кінуўся наперад і нанёс свайму суперніку страшны ўдар. Але той парыраваў яго. І пакуль Жусак прыходзіў у сябе, ён, як змея, слізгануў пад яго клінком і працяў яго шпагай наскрозь. Жусак упаў як падкошаны. Д'Артаньян акінуў хуткім трывожным позіркам поле бітвы. Араміс забіў аднаго з сваіх праціўнікаў, але іншы аказаў на яго моцны ціск. Аднак Араміс быў у выгадным становішчы і мог пастаяць за сябе. Бекара і Партос толькі што абмяняліся ўдарамі. Партос атрымаў удар у руку, а бекара ў сцягно.
але ні адно з гэтых раненняў не было сур'ёзным, і яны толькі змагаліся больш люта. Атос, зноў паранены каюзакам, прыкметна збялеў, але не адступіў ні на крок. Ён толькі змяніў становішча рукі, у якой трымаў меч, і змагаўся левай рукой. Згодна з дуэльнымі законамі таго часу, Д'Артаньян быў вольны дапамагаць, каму яму заманецца. Пакуль ён спрабаваў высветліць, хто з яго таварышаў больш за ўсё патрабуе дапамогу, ён злавіў погляд Атоса. Гэты погляд быў поўны найвялікшага красамоўства. Атос хутчэй памёр бы, чым звярнуўся па дапамогу. Але ён мог глядзець і гэтым поглядам прасіць аб дапамозе. Д'Артаньян зразумеў гэта. Страшным скачком ён падскочыў да каюзака з крыкам: «Да мяне, спадар гвардзеец, я заб'ю вас!» «Кроў мая!» — крыкнуў ён Д'Артаньяну. «Не забівайце яго, малады чалавек, малю вас. Мне трэба ўладзіць з ім адну старую справу, калі я папраўлюся і буду зноў здаровы. Толькі абязбройце яго, паклапаціцеся пра яго шпагу. Вось і ўсё, вельмі добра зроблена». Усклік вырваўся ў Атоса пры выглядзе шпагі каюзака, якая праляцела ў 20 кроках ад яго. Д'Артаньян і каюзак адначасова кінуліся наперад, адзін, каб падняць шпагу, другі, каб завалодаць ёю. Але Д'Артаньян, будучы больш спрытным, першым дабраўся да яе і наступіў нагой. Каюзак неадкладна падбег да гвардзейца, якога забіў Араміс, схапіў яго рапіру і вярнуўся да Д'Артаньяна. Але па дарозе ён сустрэў Атоса, які, пакуль Д'Артаньян дастаўляў яму дапамогу, аддыхаўся і, баючыся, што Д'Артаньян заб'е яго ворага, хацеў аднавіць бой. Д'Артаньян зразумеў, што было б няветліва не пакінуць Атоса ў спакоі, і праз некалькі хвілін каюзак упаў, прабіты мячом у горла. У той жа момант Араміс прыставіў вастрыё шпагі да грудзей свайго зрынутага ворага і прымусіў яго прасціць аб літасці. Засталіся Партос і Бекара. Партос здурэў, пытаючыся ў Бекара, якая, на яго думку, можа быць гадзіна, і віншуючы яго з ротай, якую атрымаў яго брат у наварскім палку. Але ўсе яго насмешкі не вялі ні да чаго. Бекара быў адзін з тых жалезных людзей, якія падаюць толькі мёртвым. Аднак трэба было заканчваць. Варта магла падысці і забраць усіх дуэлянтаў, параненых ці не, рэалістаў альбо кардыналістаў. Атос, Араміс і Д'Артаньян акружылі Бекара і запатрабавалі, каб ён здаўся. Хоць Бекара быў адзін супраць усіх і з ранай у сцягне, ён хацеў супраціўляцца, але жусак, прыпадняўшыся на локці, крыкнуў яму, каб ён здаваў. Бекара быў гасконцам, як і Д'Артаньян. Ён прапусціў гэта міма вушэй і абмежаваўся смехам, а паміж двума ўдарамі знайшоў час паказаць мячом на кавалак зямлі. «Тут!» — усклікнуў ён, парадыруючы верш з Бібліі. «Тут памрэ Бекара, бо застаўся толькі я, і яны шукаюць майго жыцця. Але супраць цябе чацвёра, адстань, я загадваю табе». «Ну, калі вы загадваеце мне, тады іншая справа», — казаў Бекара. «Паколькі вы мой камандзір, я абавязаны вам падпарадкоўвацца». І, адскочыўшы назад, ён зламаў свой клінок аб калена, каб пазбегнуць неабходнасці аддаваць яго, перакінуў аскеткі праз манастырскую сцяну і скрыжаваў рукі на грудзях, насвістваючы песню кардыналіста. Адвага заўсёды выклікае павагу, нават у ворага. Мушкецёры адсалютавалі Бекара сваімі шпагамі і ўклалі іх у ножны. Д'Артаньян зрабіў тое ж самае. Затым, з дапамогай Бекара, адзінага, хто застаўся на нагах, яны перанеслі жусака, каюзака і аднаго з праціўнікаў Араміса, які быў толькі паранены, пад ганак манастыра. Чацвёрты, як мы ўжо казалі, быў мёртвы. Затым яны пазванілі ў званочак і, прыхапіўшы 4 шпагі з 5, ап'янёныя радасцю, накіраваліся дадому спадара дэ Трэвіля. Яны ішлі рука аб руку, займаючы ўсю шырыню вуліцы і вітаючы кожнага сустрэчнага мушкецёра. Так што ўрэшце рэшт гэта ператварылася ў трыумфальнае шэсце. Сэрца Д'Артаньяна шалёна калацілася. Ён ішоў паміж Атосам і Партосам, пяшчотна прыціскаючы іх да сябе. «Калі я яшчэ не мушкецёр, — сказаў ён сваім новым сябрам, праходзячы праз вароты асабняка спадара дэ Трэвіля, — то, па меншай меры, я пачаў сваё вучнёўства, ці не так?»